Упершыню падзеі разгортваліся не на палігоне, а ў межах горада. Упершыню выкарыстоўвалася і тэхніка, як ваенная, так і грамадзянская. Яе спецыяльна абсталявалі пад агнявыя кропкі. Паказальныя заняткі па парадку выканання мерапрыемстваў пры падрыхтоўцы і вядзенні абароны горада прайшлі пры ўдзеле старшыні брэсцкага аблвыканкама Анатоля Ліса, а таксама старшыняў гаррайвыканкамаў і ваенных камісараў. Вучэнне планавае. Прошлые годы и в Кобрине, и на базе города Бреста мы проводили мероприятия в Бресте по охране конкретных объектов, по взаимодействию с пограничными войсками. Ну а вот такое масштабное мероприятие, которое касается непосредственно работы территориальной обороны районного центра, проводим впервые. Могут быть, конечно, какие-то ошибки, замечания, это тоже нормально, мы должны посмотреть, сделать выводы. Падчас тэарэтычнага занятка удзельнікі разгледзелі пытанні сусветнай военно-палітычнай абстаноўкі, парадак абароны населенага пункта сіламі тэрытарыяльнай абароны. Найбольш відовішчнай стала практычная частка. Яна прайшла на базе ліцэя будаўнікоў. Тут быў арганізаваны паказ зброі і спецыяльнай тэхнікі. Удзельнікі вучэння пазнаёміліся з правіламі ўладкавання і функцыянавання кантрольна-прапускнога пункта. Наступным этапам стаў розыгрыш бою за ўтрыманне апорнага пункта. Паводле легенды, сілы тэрытарыяльнай абароны адбіваюць удар умоўнага праціўніка. У ролі абаронцаў асобны стралковы батальён тэрытарыяльнай абароны з ліку военнообязанных, призваных з запасу. Работаю в ГУПП Березская ЖКХ мастером. На данный момент являюсь командиром первого взвода стрелковой роты. Считаем, что выполнили с достоинством, показали свои возможности перед руководством, не подвели. И вось задачи выкананы. Час подвести вынік и поставить адзнаку удзельникам. Практический этап показал, что в течение этапа подготовки, в течение этапа практических действий личный состав обрел те необходимые навыки, знания и способен самостоятельно выполнять поставленные задачи по предназначению. И самое главное, с хорошим качеством. Трэба дадаць, што задачы былі выкананы не толькі эфектыўна, але на апошнім этапе яшчэ і эфектна. Тацяна Шульган, Вольга Амялюсік, Людмила Салзна, Александр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брест».